хранічны недахоп. У Беларусі не стае больш за 9 тысяч лекараў і медсясцёр. Такія дадзеныя вынікаюць з агульнарэспубліканскага банку вакансіяў. Субота, 20 гадзіна. У студыі працуе Александр Баразенко, а на Белсаце аб'ектыў. І сёння ў незвычайным фармаце правядзем размовы ў студыі на дзве гарачыя тэмы. Імавернае адкрыццё памежнага пункту ў Баброўніках і выбары ў каардынацыйную раду. Польша можа аднавіць працу з аднаго з адкрытых пунктаў пропуску на мяжы з Беларусю у Баброўніках. Пра меркаваныя прычыны і верагоднасць гэтага кроку наш невялікі сюжэт. Неўзабаве можа запрацаваць яшчэ адзін польскі пункт пропуску на мяжы з Беларусю у Баброўніках. Адпаведную заяву зрабіў Дональд Туск, прэм'ер-міністр суседняй краіны. Гэта нібыта разблакуе значную частку польскага малога і сярэдняга бізнесу, звязанага з беспасярэднім асабістым гандлёвым абменам паміж беларусамі і палякамі. Праўда, Туск удакладніў, што не прыме такога рашэння, калі атрымае негатыўнае меркаванне ад вайсковага і памежнага камандавання. Пункт пропуску ў Баброўніках з беларускага боку гэта Бераставіца Польша закрыла летась у лютым, афіцыйна з меркаванняў нацыянальнай бяспекі. Неафіцыйна, як адказ за прысуд журналісту-актывісту Саюзу палякаў у Беларусі Анджэю Пачобуту. Напярэдадні закрыцця пункту рэжым Лукашэнкі асудзіў яго да 8 гадоў зняволення ў калоніі строгага рэжыму. Цяпер на мяжы Беларусі і Польшчы дзеюць усяго два пункты пропуску. Пасажырскія Берасце-Тэрэсполь і грузавы Казловічы-Кукурыкі. Паводле Дональда Туска, пастанову адкрыць памежны пункт пропуску ў Баброўніках прымуць цягам некалькіх дзён. Між тым, цяпер Беларусь не гатовая прапускаць людзей і грузы праз мяжу, бо ладзіць маштабную рэканструкцыю са свайго боку ў Бераставіцы. Заяваў Дональда Туска аб магчымым адкрыцці памежнага пункту Баброўнікі абмяркуем з палітолагам Анатолем Котавым. Спадар Анатоль, вітаю. Добрый вечар. Вось прэм'ер Польшы кажа пра тое, што вось гэта магчымае адкрыццё памежнага пункту Баброўнікі звязанае з жаданнем малога польскага бізнесу. То бок атрымоўваецца проста онлі-бізнес, ніякіх палітычных крокаў, ніякіх прынцыпаў. Усё тое, пра што заяўляла польская дзяржава, зараз яно не актуальнае. Ну, па-першае, трэба пабачыць тры рэчы. Беларускі бок з беларускага боку няма гатовасці да адкрыцця гэтага пункту пропуску ані для пасажыраў, ані для тавараў. То бок там ідзе рэканструкцыя пункту пропуску. Гэта ўсё ж такі інфраструктура, якая так ці інакш функцыянуе па абодвух баках мяжы. Па-другое, з заявы Дональда Туска пакуль што вынікае, што яны жадаюць адкрыць гэты пункт пропуску для менавіта пасажырскага руху, і гэта цалкам слушны крок, таму што немагчыма абмяжоўваць беларусаў у тым, каб яны камунікавалі з Еўрапейскім саюзам, з еўрапейскім звязам. Калі ж там будзе адчынены і рух тавараў, то застаецца спадзявацца толькі, што Анджэя Пачобута беларускі рэжым выпусціць з турмы, бо такая была умова, такі быў ультыматум фактычна, не вельмі дарэчна пастаўлены, але ён быў, калі гэты пункт пропуску зачынялі. То бок трэба паглядзець, што будзе адбывацца заўтра, паслязаўтра. Калі для пасажыраў, то гэта добра. Калі узамен на Анджэя Пачобута, то гэта таксама, так мовіць, добра, бо гэта азначае, што памежныя ультыматумы яны працуюць. Мабыць, не вельмі хутка, але спрацоўваюць. Шкада, калі Андрэй Пачобут выйдзе адзін, без іншых беларускіх палітвязняў. Уласна, цытата Дональда Туска: «Ізалюйце рэжым, адкрывайцеся людзям». Ці значыць гэта, што польская дзяржава, польскія ўлады прызнаюць памылковасць той тактыкі, якую яны пачалі выкарыстоўваць у дачыненні да рэжыму Лукашэнкі? Калі кажуць «ізалюйце рэжым, адкрывайцеся людзям», то гэта азначае, што ўрад прызнае памылковасць тактыкі, якую яны прымянілі, застасавалі ў дачыненні да людзей беларускіх. Таму што калі вы жадаеце зрабіць балючы рэжыму, трэба біць па грузаперавозках, па таварнаму руху, а не зачыняць мяжу для
простых беларусаў, якія таксама яшчэ і мусяць мець магчымасць уцячы з Беларусі ад пераследу. Зараз гэта фактычна можна зрабіць праз 3 пункты пропуску на ўсёй мяжы з Еўрапейскім Саюзам. Такая заява Туска, ці яна можа азначаць, што ідуць нейкія таемныя перамовы з беларускім рэжымам і нейкія дамоўленасці ўсё ж такі ўжо ёсць? Калі выйдзе Андрэй Пачабут, то гэта значыцца, што дамовы ідуць, але размовы ідуць, і гэта будзе таксама пацвярджаць тую тэзу, што трэба выстаўляць памежныя ультыматумы рэжыму баліць, калі яго абмяжоўваюць у знешнім гандлі. І вось гэты памежны інструмент, ён фактычна адзіны, які можа працаваць хутка, балюча і прыносіць вынікі. Калі ж гэта будзе вось у такім абмежаваным варыянце, што толькі людзей будуць пускаць, то бок гэта аўтобусы і там нейкія асабістыя аўто, то гэта таксама добра, бо гэта палягчае камунікацыю для нармальных беларусаў, бо што мы маем зараз, тавары ездзяць, а для звычайных беларусаў, які таксама, як я казаў, што спрабуюць уратавацца ад рэжыму, ад пераследу, для іх магчымасць легальна выехаць за беларускую мяжу, яна вельмі абмежаваная. Хай гэта гучыць як таўталогія, але трэба дапамагаць людзям. Увогуле, вось ёсць ініцыятыва «Ультыматум», якая кажа пра тое, што трэба зачыніць ці паставіць ультыматум для тавару, а для людзей нават і чыгунку адкрыць. І гэта, на маю думку, абсалютна слушны крок. Калі мы кажам пра то, як гэтыя заявы ўспрыме беларускі рэжым і асабіста Лукашенка, ці гэта будзе прынята як нейкая праява слабасці з боку захаду? Зноўку, калі для людзей, калі гэта пра пасажырскі рух, то гэта будзе успрынята як чарговы удар па тактыцы рэжыму, які абмяжоўвае выезд грамадзян Беларусі за мяжу. То бок вось гэта жалезная заслона, яна зачыняецца яшчэ, закрываецца яшчэ з беларускага боку, з боку рэжыму. І такі крок, гэта крок насустрач менавіта беларусам, якія рэжым не любяць. Калі гэта будзе выкананне ультыматуму, якому ўжо больш трошкі за год, звязанаму з Андрэем Пачабутам, то гэта нельга будзе ўспрымаць як слабасць захаду. Гэта трэба будзе ўспрымаць, што ультыматумы такога кшталту працуюць, яны дзейныя. Я хутчэй пра тое, як сам Лукашенка зрэагуе, ці ён не пабачыць, што вось яны адчыняюць памежны пераход, пры гэтым я нікога не вызваліў, пры гэтым усё, што я хачу, я працягваю рабіць. Калі ён нікога не вызваліць і будуць рухацца праз бераставіцу тавары, вось гэта будзе самы горшы варыянт, і тады Лукашенка можа ўспрыняць гэта як слабасць. У кожнай іншай опцыі гэта будзе так ці інакш, ці удар па рэжыме, ці перамога над ім, вельмі лакальна, але перамога. Тое, як будзе адчыняцца ці адчыніцца ўвогуле пункт у Баброўніках, мы пабачым неўзабаве, як сказаў Туск. Дзякуй, спадар Анатоль, за гэтую размову. Дзякуй, што наведалі сёння наш эфір. Дзякуй вялікі за запрашэнне. А мы працягваем. Галасаванне на выбарах у Каардынацыйную раду распачалося сёння роўна о 12:00 ночы. Цягам 3 дзён беларусы могуць пакінуць свой голас за кандыдатаў з 11 выбарчых спісаў. Як распачалася кампанія, ды пра што вялося на перадвыбарчых дэбатах, арганізаваных Белсатам, раскажа Андрэй Сульжыц. Першы дзень галасавання ў новы склад Каардынацыйнай рады. Апоўначы платформа «Беларусь ID», праз якую можна прагаласаваць, зазнала хакерскую атаку. Паводле старшыні выбарчай камісіі Алены Прыходзькі, праз збоі ў сістэме колькасць яўкі выбарнікаў перавысіла насельніцтва Беларусі амаль удвая. Мы знаходзімся падчас запуску онлайн-галасавання, і першае, з чым мы сутыкнуліся, гэта з досыць велічэзнай DOS-атакай, больш за 17 мільёнаў, якая размеркавана па розных геаграфічных кропках і якая працягваецца зараз.
Сістэму галасавання падкарэктавалі, і выбары з некаторым спазненнем, але стартавалі. За першыя 2 гадзіны лічбавыя ID атрымалі амаль 1000 беларусаў. Арганізатары заклікаюць дбаць пра сваю бяспеку. Дэмакратычныя выбары былі запущены, і зараз яны адбываюцца. У нас усё добра. Нагадаю яшчэ раз для вашай бяспекі, калі ласка, не карыстайцеся ніякімі спасылкамі, якія вам дасылаюць будь у якіх чатах, тэлеграм-каналах альбо прыватныя асобы. Карыстайцеся толькі афіцыйнымі спасылкамі. Напярэдадні Белсат зладзіў дэбаты для прадстаўнікоў 10 выбарчых спісаў, якія прэзентавалі свае праграмы, ды адказалі на пытанні журналістаў, выбарнікаў і апанентаў. Да прыкладу, прадстаўнік спісу «Наша справа» Віталь Рымашэўскі думае, што санкцыі працуюць супраць беларусаў, а не рэжыму. Не жалезнай заслоне паміж Беларусю і Еўразвязам. Мы будзем звяртацца да польскіх уладаў, да уладаў Еўрапейскага звяза з тым, каб зачыненыя памежныя пераходы нарэшце адчыніліся, каб аднавіўся рух чыгуначнага транспарту, каб нашы беларусы маглі без дыскрымінацыі атрымліваць візы, маглі вандраваць, учыцца працаваць у краінах Еўрапейскага звяза. Прадстаўнік спісу «Воля» Максім Денісевіч лічыць неабходным заснаваць беларускую вызвольную армію. Таксама адзін з асноўных нашых кірункаў – гэта дапамога добраахвотнікаў. Гэта тыя людзі, якія на дадзены момант не дазваляюць называць Беларусі ізгоямі. Таму мы кожную секунду павінны ім дапамагаць. Павел Латушка лічыць адной з галоўных праблемаў – адсутнасць стратэгіі аб Беларусі ў краінах Захаду. Бліжэйшым часам мы ініцыюем польска-беларускую платформу, падчас якой мы плануем апрацаваць стратэгію з боку экспертаў польскіх і беларускіх дзеля таго, каб унесці на разгляд у Раду Польшы. І гэта канкрэтная стратэгія, бо я лічу, што менавіта Польша, як краіна найбольш зацікаўленая у дэмакратычнай Беларусі, павінна стаць лідарам у такой знешнепалітычнай стратэгіі. На пытанне, як беларусам даведацца, што Каардынацыйная рада на агул існуе і дзеяць, адказала прадстаўніца спісу «Хопіць баяцца» Татьяна Мартынова. В Координационном совете первое, на чем я буду настаивать, это на том, что все заседания проходят в прямом эфире. Соответственно, ответ этому молодому человеку вы это будете узнавать прямо на Ютубе в реальном времени. Паглядзець дэбаты цалкам можна на YouTube-канале Белсат Ньюс. Галасаванне ў Каардынацыйную раду працягнецца да 23 гадзіны 59 хвілінаў 27 траўня. Але, магчыма, праз DDoS-атаку яго на некалькі гадзінаў працягнуць. Аліна Скрабунова, Андрей Сульжыц, Белсат. Спадарства, сюжэт маіх калегаў Аліны Скрабуновай і Андрэя Сульжыца быў у вашай увазе. А ў нас у студыі старшыня выбарчай камісіі на выбарах у Каардынацыйную раду Алена Прыходзька. Вітаю, спадарня Алена. Вітанне. Першыя 19 гадзінаў галасавання ўжо пазаду. Якія першыя вынікі, як праходзіць галасаванне, як праходзіць працэс? Працэс праходзіць станоўча, ну, прынамсі мы яго так для сябе вызначаем. Па-першае, таму што ён адбываецца роўна. Ну, калі не лічыць таго, што як ён пачаўся, то зараз ён ідзе роўна. Мы так для сябе адзначылі крок 1 чалавек у 3 хвіліны. І няма ніякіх пікавых паказчыкаў ні падзення, ні ўзлётаў, то гэта, ну, гэта такі добры паказчык, па-першае, таго, што працэс натуральны. Па-другое, у нас ёсць, напрыклад, такія файлы, якія расцэньваюцца сістэмай як падазроныя файлы. І я хочу адзначыць, што з цягам сённяшняга дня, ну, калі браць ад раніцы, вось, ну, прынамсі да гэтага часу, колькасць гэтых падазроных файлаў не павялічылася, што таксама з'яўляецца паказчыкам таго, што гэта натуральны працэс і галасуюць рэальныя людзі. Колькі, ці можна казаць нейкія лічбы, колькі на дадзены момант прагаласавала? Слухайце, ну, яны змяняюць, як я вам казала, літаральна чалавеку 3 хвіліны. Ну, калі я да вас выязджала, гэта было там 10 876, здаецца, чалавек. То зараз, ну, я не ведаю, можа, ўжо мы дасягнулі 2000, ну, не ведаю. Спадарня Алена, выглядае, што беларускія ўлады ўсё ж такі звярнулі ўвагу на выбары ў Каардынацыйную раду. З якімі перашкодамі тэхнічнымі вось за гэтыя 19 гадзінаў вам прыйшлося сутыкнуцца? Ну, па-першае, з пачатку галасавання, я думаю, ўжо гэта не сакрэт ні для кога. Як вы памятаеце, спасылку для галасавання ў вэбе праз сайт мы не выкладалі да апошняга моманта, таму што мы перадбачалі,
што гэта будзе атака. І так яно і здарылася. Ну, літаральна за гадзіну до таго, як мы павінны былі запускаць афіцыйнае галасаванне, мы гэтую спасылку выклалі і адразу пачалася атака. Мы за ёй назіралі. І таму, калі у 00 па Менску мы павінны былі адкрыць гэта галасаванне, мы пабачылі, што атака ўжо дасягнула на той момант, гэта быў паказчык 17,5 мільёнаў ботаў. Ну, то бок яўка такая фенаменальная з гэтага пачалося. Две Беларусі. Так, дзве Беларусі, але Беларусі гэта былі з Чылі, Венесуэлы, Бразіліі, Лацінская, Цэнтральная Амерыка, з таго рэгіёну гэта была Беларусь. Вось, тым не менш, калі тэхнічныя службы распрацоўшчыкаў справіліся з гэтай атакай, правялі яшчэ дадатковае тэставанне сістэмы, усё выраўнялася, і прынамсі сёння цягам дня не было аніякіх ні падазроных актыўнасцяў, нічога такога, чтобы неяк у нас раз'юшыла ці напужала. Але прыходзяць паведамленні пра праблемы з VPN, праблемы з інтэрнэтам агулам у Беларусі. І гэта таксама паказчык таго, што на тым баку нас не ігнаруюць. Так, ёсць, мы ад пачатку з раніцы нам пачалі прыходзіць паведамленні аб падазроных спасылках фішынгавых, якія распаўсюджваюцца па беларускіх чатах, і аб тым, што ёсць праблемы з VPN-ам. Але зараз яны вывучаюцца, і як ўжо казаў Павел Лібер сёння ў інтэрв'ю, што сёння увечары будзе выкладзены спіс VPN-у, якімі можна карыстацца. Гэта, каб вы разумелі, блакуюцца нават не самі VPN-ы, а некаторыя пратаколы з іх, некаторыя працуюць. Але, я думаю, цягам бліжэйшых пару гадзін Павел Лібер выкладзе спіс тых VPN-аў, якімі можна карыстацца. Спадарства, у нас ёсць таксама зварот да удзельнікаў выбарчай гонкі ў Каардынацыйную раду і тых выбарнікаў, якія вырашаць аддаць свае галасы. Это ад абранай прэзідэнткі Святланы Ціхановскай. Прапаную паслухаць. Сёння пачалося галасаванне на выбарах у Каардынацыйную раду, і я ўдзячная ўсім, хто вылучаецца і галасуе. Таксама дазвольце выказаць словы падтрымкі ўсім, хто ўжо зазнаў рэпрэсій за ўдзел у кампаніі, новыя крымінальныя справы і пераслед блізкіх. Рэжым працягвае запалохваць і спрабуе сарваць дэмакратычны працэс, бо бачыць у гэтым пагрозу сваёй злачыннай уладзе. Я ведаю і бачу ўсе хібы і недасканаласці выбараў і сістэмы галасавання, але гэта першая спроба Каардынацыйнай рады арганізаваць незалежны выбарчы працэс, чаго беларусы пазбаўленыя былі дзесяцігоддзямі. Спадарня Алена, хіба галоўны скандал вакол выбараў апошніх дзён – гэта зняццё спіска «Закон і правапарадак» на чале з Азаравым. У яго было 48 гадзінаў на тое, каб абскардзіць гэтае рашэнне. Ці пададзеная скарга, і калі яна будзе пазітыўна вырашана, як гэта будзе выглядаць, вернецца 12-й спіс у галасавання? Скарга пададзеная, і яна разглядаецца, але тэхнічнай магчымасці павярнуць спіс альбо ўнесці ў будь-якія істотныя змены ў любы з існуючых спісаў зараз адсутнічае. Гэта, каб вы разумелі, што сістэма, якая зараз электаральная працуе, яна фіналізавана, і ўносіць істотныя змены, у яе няма ніякай магчымасці, альбо гэта ўжо будзе зусім іншы працэс. Што ж, будзем працягваць назіраць яшчэ больш за 2 сотняў галасавання. Паглядзім, спадарства. Дзякуй, спадарня Алена, што завіталі на нашай студыі. Спадарства, а мы працягнем навінамі замежжа. Больш за 500 000 забітых і сур'ёзна параненых. Такую статыстыку стратаў расійскіх акупацыйных войскаў з моманту пачатку паўнамаштабнай агрэсіі падае Генеральны штаб Украіны. Згодна з афіцыйнай інфармацыяй ад ЗСУ, толькі за мінулыя сотні незваротныя страты расейцаў склалі звыш за 1000 асобаў. Тым часам сёння Расія нанесла удар па гіпермаркеце ў Харкаве. Паводле кіраўніцтва горада і вобласці ў ім маглі знаходзіцца сотні людзей. Пра іншыя падзеі замежжа ў нашым аглядзе. ЗСУ працягваюць наносіць удары па акупаваным Крыме. У суботу мясцовыя паблікі паведамілі пра выбухі ў Еўпаторыі. Дым падымаўся ў ваколіцы вайсковага аэрадрому Сакі. Таксама ў гэтым месцы базуецца 43-й знішчальны авіяцыйны полк, які падтрымлівае войскі акупантаў на поўдні ўкраіны. На ўзбраенні ў яго бамбавальнікі Су-24 і знішчальнікі Су-30.
Генеральный секретарь НАТО Йенс Стольтенберг закликаў краіны альянсу зняць абмежаванні на удары збройных сілаў Украіны заходнюю зброі па вайсковых аб'ектах на тэрыторыі Расіі. Стольтенберг адзначыў, што гэта асабліва важна цяпер падчас сутыкненняў у Харкаўскай вобласці. Паводле яго, украінскі бок не можа паўнавартасна абараняць сябе, бо не мае магчымасці выкарыстоўваць заходнюю зброю супраць законных ваенных цэляў на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Кіраўнік Міністэрства абароны Злучаных Штатаў Ллойд Остын шпіталізаваны і часова не здолее выконваць абавязкаў. Як паведаміў прадстаўнік Пентагону Патрык Райдер, міністр пройдзе планавую і дадатковую нехірургічную працэдуру. У ведамстве падкрэслілі, што гэта не звязана з раней дыягнаставанай у Остына анкалогіяй. Летась шэф Пентагону перанёс аперацыю з нагоды раку прастаты, а потым яшчэ доўга праходзіў курс рэабілітацыі. Дзяржаўны сакратар Злучаных Штатаў Энтані Блінкен наведае Малдову і Чэхію, дзе абмяркуе падтрыманне Ўкраіны. Паводле агенцтва Reuters, візіты запланаваныя на 28-31 траўня. У Празе Блінкен сустрэнецца з кіраўніком МЗС Чэхіі, а таксама з міністрам замежных справаў краінаў НАТО. Будуць абмяркоўвацца пытанні далейшага падтрымання Ўкраіны, супольнай абароннай мадэрнізацыі і паглыблення энергетычных сувязяў. Кітай абвесціў пра завяршэнне двухдзённых вайсковых вучэнняў вакол Тайваню. Падчас іх вайскоўцы КНР імітавалі напады з бамбавальнікамі і практыкаваліся садзіць іх на караблі. Між тым, у Міністэрстве абароны Тайваню ў суботу заявілі пра павелічэнне прыцягнутых да выспы кітайскіх вайсковых самалётаў і караблёў. КНР пачала вучэнні «Супольны меч 2024» праз 3 дні пасля таго, як прэзідэнтам Тайваню стаў Лай Чын-дэ, якога Пекін называе сепаратыстам. Ён прыхільнік незалежнасці Тайваню і збліжэння з ЗША. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. На былога старшыню маладога фронту Змітра Дашкевіча, які знаходзіцца за кратамі, завялі другую крымінальную справу за месяц. Нагадаю спадарству, што Змітр Дашкевіч мусіў выйсці на волю 11 ліпеня. А гэта ўсе навіны ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву» і апошнім выданні ў гэтай студыі. Ужо заўтра ў новым візуальным афармленні для вас выйдзе выніковая праграма «Тыдзень», а з панядзелку ў новай студыі пачне выходзіць і «Аб'ектыў». Але навіны Беларусі і свету ад нашай каманды застануцца для вас нязменна шчырымі, па-беларуску і без цэнзуры. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.